без абмежавання па ўзросце. Абрады, звычаі, прыкметы, знакі і сімвалы. Духоўны свет продкаў. Палёт дапытлівай думкі. Беларускі арнамент. Вітаю! Сёння ў праграме страчаная спадчына Навагрудчыны. Што за артефакт? Кубак Ядвігі. Знакамітую шкляніцу Ядвігі назвалі сведкай роўнасці Наваградка еўрапейскім сталіцам. Дзе яна знаходзіцца? Нематэрыяльная культурная спадчына Беларусі, навагрудскія выцінанкі-выбіванкі. Вялікую цікавасць выклікаюць і Навагрудскі замак, дакладней, руіны, размешчаныя на схілах замкавай гары. Гэта унікальны помнік абарончай архітэктуры эпохі сярэднявечча, старажытны цэнтр Навагрудка, рэзідэнцыя вялікіх князёў Вялікае княства Літоўскага. Існаваў у 14-17 стагоддзях, захаваліся падмурак і рэшткі муроў. Безумоўна, менавіта руіны Навагрудскага замка з'яўляюцца галоўнымі славутасцямі горада. Аднак варта заўважыць, што гэта не адзіны будынак або месца ў горадзе, якое мае гістарычную каштоўнасць. У Навагрудку на вуліцы Міцкевіча ля гасцініцы ёсць музей пад адкрытым небам «Страчаная спадчына». Там можна ўбачыць макеты 9 архітэктурных помнікаў Навагрудчыны, якія не захаваліся да нашага часу. Замкавая царква, Навагрудская ратуша, езуіцкі калегіум, вятрак, палац Радзівілаў і не толькі. Ды і сам Навагрудскі гісторыка-краязнаўчы музей. Экспазіцыя распавядае гісторыю паходжання Навагрудка і яго замка. Гэты замак быў самым вялікім у Беларусі, меў 7 вежаў. У сярэдзіне 13 стагоддзя Навагрудак стаў месцам каранацыі князя Міндоўга як караля літаў і цэнтрам аб'яднання земляў. Гэта дзяржава пазней стала вядомая як Вялікае княства Літоўскае. Беларускі арнамент. Яшчэ савецкія гісторыкі адшуквалі на тэрыторыі Навагрудка ашаламляльныя знаходкі. Яны былі адкапаныя на замчышчы. Аб лёсе аднаго унікальнага кубка сёння ў праграме навуковы супрацоўнік Навагрудскага гісторыка-краязнаўчага музея Анастасія Грыцкевіч. Беларускі арнамент. У рамках праекту «Страчаная спадчына», які наш музей распачаў як серыю відэаролікаў, раскажам вам сёння пра адзін цікавы артефакт, якіх на абшарах нашай краіны нідзе больш не знаходзілі. А гаворка пойдзе пра шкляніцу Ядвігі, альбо кубак Ядвігі. Па легендзе, кубкі належалі каралеве Ядвізе, жонцы селескага князя Генрыха Барадатага. Калі Ядвіга піла ваду, дык крануўшыся вуснамі такога кубка, вада ператваралася ў віно. Кубкі такога тыпу шырока вядомыя навукоўцам, нягледзячы на тое, што іх не так і шмат. На сённяшні дзень вядома 14, а па іншых звестках 20 такіх артефактаў. Звычайна гэтыя кубкі датуюцца 11-12 стагоддзямі, і большасць з іх паходзіць з тэрыторый, якія колісь уваходзілі ў склад свяшчэннай Рымскай імперыі. За межамі гэтых тэрыторый было знойдзена толькі некалькі такіх кубкаў. Сярод такіх першым быў кубак з Наваградка. Насамрэч, навагрудскі кубак Ядвігі фізічна існуе. Яго можна пабачыць у экспазіцыі ў Эрмітажы, але ў той жа момант ён страчаны для нашых даследчыкаў і наведвальнікаў нашага музея. Навагрудскую шкляніцу знайшлі падчас археалагічных раскопак на Навагрудскім замку у перыяд з 1955 па 1962 гады. Гэта фрагмент кубка, 2/3 ад цэлага прадмета, а таксама непрацаваны кавалак шкла. Мяркуюць, ад другога кубка такога ж колеру, што і першы кубак. Навагрудская шкляніца аздоблена рэльефнай разьбою і гравіроўкай. Вы можете пабачыць фігуры і льва, грыфона, а таксама дрэва жыцця ў выглядзе 2 змей. Усе 14 кубкаў Ядвігі выраблены ў даволі складанай тэхніцы. Магчыма, таму брытанскі музей і аднёс іх да 100 самых значных твораў матэрыяльнай культуры ўсяго чалавецтва. Гэта таўстасценныя сасуды, якія маюць рэльефныя ўпрыгожванні, а таксама элементы, вырабленыя шляхам сточвання фона вакол арнаменту. Можна сцвярджаць, што ўсе кубкі вырабілі ў адной майстэрні, а падставай для такіх высноў служыць своеасаблівая тэхніка вырабу і самі элементы аздаблення кубкаў, а таксама той факт, што гэта былі вельмі дарагія рэчы, прызначаныя не для продажу на рынках, але толькі даступны пад асабістую замову. Навукоўцы мяркуюць, што кубкі выкарыстоўвалі ў якасці дыпламатычных дароў і падчас каранацый. Існуюць розныя версіі, як кубак Ядвігі мог трапіць у Наваградак. Існуе думка, што гэта мог быць падарунак вялікаму князю Міндоўгу з нагоды ягонай каранацыі ў 1253 годзе. А як вы думаеце, паважаныя слухачы,
Ці магла шкляніца Ядзвігі выпадкова трапіць у Наваградак? І ці магла яна прысутнічаць падчас каранацыі Міндоўга ў Наваградку? Беларускі арнамент. Беларускі арнамент. Такім чынам, знакамітая шкляніца Ядзвігі, сведка роўнасці Наваградка еўрапейскім сталіцам, звезеная ў калекцыю Эрмітажа. І ніхто не збіраецца яе вяртаць. У 60-м годзе падчас раскопак вакольнага горада старажытнага Наваградка ленінградскія археолагі знайшлі часткі шклянога кубка, аздобленага рэльефнаю разьбой і гравіроўкай, а таксама аплаўленыя ў агні кавалачкі другой такой жа шкляніцы. Падобны посуд на тэрыторыі краіны нідзе больш не сустракаўся, затое быў вядомы ў Германіі, Англіі, Галандыі, Польшчы. Такія кубкі навукоўцы называюць шкляніцы Ядзвігі. Паводле легенды, жонка сілезскага князя Генрыха Барадатага Ядзвіга учыніла цуд, ператварыўшы ваду, налітую ў падобны кубак, у віно. У брытанскім музеі захоўваецца разная шкляніца з Тюрынгіі. Паводле памераў яна вельмі падобная на навагрудскую. У Навагрудскім гісторыка-краязнаўчым музеі захоўваецца калекцыя дзіўных выцінанак-выбіванак. Калі вы скажаце, што такой тэхнікай валодалі паўсюдна на Беларусі, гэта будзе не так, бо гэта асобны від мастацтва, што занесены ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны нашай краіны. Навуковы супрацоўнік Анастасія Грыцкевіч удакладняе. Беларускі арнамент. Сёння мы хочам распавесці трошкі пра выцінанкі. Справа ў тым, што ў экспазіцыі Навагрудскага гістарычна-краязнаўчага музея ёсць дзве вельмі цікавыя рэчы: выцінанка-набожнік і фіранка, выкананыя ў тэхніцы выбівання. Калі казаць пра выцінанку, гэта старажытны від народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Звычайна гэта выразанне з паперы ажурных узораў і выяў. А навагрудская ж выцінанка – гэта асобны від мастацтва выбівання ажурных узораў на паперы. Раней выцінанку людзі рабілі для таго, каб павесіць яе як фіранку ці проста павесіць на сцяну. Выцінанкамі здаблялі практычна ўсё, пачынаючы ад вакон і заканчваючы паліцамі, сценамі і мэбляй. У 2014 годзе традыцыі выразання з паперы навагрудскай выцінанцы-выбіванцы быў прысвоены статус нематэрыяльнай культурнай спадчыны Рэспублікі Беларусь. Гэта арыгінальная тэхніка выбівання малюнка на паперы пры дапамозе спецыяльных інструментаў: долата, малатка, расплюшчанага цвіка, трубачкі ці пустой гільзы, вострай алюмініевай трубкі. Асновай такіх вырабаў з'яўляецца ромбавідная сетка, якая імітуе сабой ячэйкі гардзіннага палатна, вязанага з нітак. На ёй размяшчаюцца сіметрычныя буйныя кветкі, а па краях выбіваюцца зубчыкі паўмесяцам або вугалкамі. Такія фіранкі ствараюць ілюзію гафрыраваных вырабаў. Такімі папяровымі узорамі упрыгожвалі інтэр'еры жылля ў некаторых вёсках на Навагрудчыне ў 30-50-е гады мінулага стагоддзя. Гэтыя вырабы былі настолькі тонкай работы, што вонкава іх фактычна немагчыма было адрозніць ад фабрычнага гардзіннага палатна. Узоры, выкананыя ў такой тэхніцы, вырабляліся адзінкавымі майстрамі. А адрадзіла гэты унікальны від выцінанак Ніна Пятроўна Шурак, якая была сведка, як фіранкі-выбіванкі рабіла яе маці. Сёння асноўным носьбітам традыцыі з'яўляецца яе вучаніца, дырэктар раённага цэнтра рамёстваў Клімко Наталя Александровна, якая перадае свае веды выбівання ажурных узораў на паперы падлеткам, моладзі, а таксама людзям старэйшага ўзросту. Дарэчы, спосаб, які адрадзіла Ніна Пятроўна Шурак, лічыцца адным з самых цяжкіх. Справа ў тым, што гэты спосаб патрабуе не толькі шмат часу, але і канцэнтрацыі, цярпення і вынаходніцтва. На пачатку паперу трэба было скласці гармонікам у некалькі разоў. Ніна Пятроўна, да прыкладу, складала ў 4-8 разоў. Затым наносілі спецыяльную сетку і малюнак, і толькі потым браліся за малаток і расплюшчаны цвік. У выніку такі ўзор паўтараўся некалькі разоў па гарызанталі. Звычайна выцінанкамі упрыгожвалі на Вялікдзень хату. Кампазіцыю такіх выцінанак складалі букеты і кветкі, што сімвалізавалі вербную нядзелю. Таксама выбівалі дрэва жыцця, якое сімвалізавала дабрабыт і чысціню. Гэтыя ўзоры, дарэчы, і сёння выбіваюць навагрудскія майстрыхі. Выцінанкі, як і саламяных павукоў, да прыкладу, людзі не захоўвалі, іх штогод мянялі на новыя, а старыя ўзоры выкідалі.
На жаль, з гэтай прычыны ў нашым музеі захоўваюцца выцінанкі толькі Ніны Пятроўны Шурак і няма выцінанак іншых майстроў. Калі, шаноўныя слухачы, вы зацікавіліся навагрудскімі выцінанкамі-выбіванкамі, дык шчыра запрашаем у Наваградак на майстар-класы. Беларускі арнамент. Дзякую за запрашэнне. Мы яшчэ вернемся ў музеі, працягнем серыю праграм пра легенды гэтай зямлі і пагаворым пра легендарных асоб, якія пакінулі свой след у гісторыі. Падрыхтавала праграму Алена Рашкова. Да сустрэчы праз тыдзень.